Беларусь сярмяжная. Гэта пра што? І да чаго тут нашыя нацыянальныя комплексы? Сярмяга простае самаробнае сукно шэра-карычневага колеру. З яго рабілі нешта паміж халатамі і паліто. Да 19 стагоддзя ўключна і сяляне, і дробная шляхта цягала гэтыя сярмягі як штодзённы шмот, а па-іншаму гэта світка. Сярмягу насіў Касцюшка, адзін з псеўданімаў Каліноўскага, Васіль Світка. Ён жа пісаў пра сэрца, што б'ецца пад сярмягай. Сярмяга стала брэндам і святыняй. Купала пісаў: «Цёмны народ мы сярмяжны». Так і пайшло. Цёмны народ шэра-карычневага колеру. Хоць сам Купала сярмягу не насіў, апранаўся як франт. І самі тыя сяляне даўно з радасцю перапрануліся ў фабрычнае сукно, а іх далей у тую сярмягу засоўвалі. Беларусь сярмяжная, лапцюжная, гаротная. Дык можа хопіць ужо, га? Такая гісторыя.